На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Александр Лукашенко накіраваўся з працоўным візітам у Расію. Там яго запланаваная перамова з Владзімірам Пуціным. Большая іх частка будзе закрытай, паведамляе Пул Первого. Паводле ж дзяржаўнай інфармацыйнай кампаніі Белта, Пуцін і Лукашенко абмяркуюць прасоўванне саюзных праектаў, рэгіянальную бяспеку і міжнародны парадак дня. Мінулы раз кіраўнік Расіі і беларускі дыктатар сустракаліся пры канцы траўня. Кітайскія фірмы прадаюць у Беларусь дэталі для ракетаў і бомбаў, што выкарыстоўваюцца ў расійскай зброі. Пра гэта сведчыць супольнае расследаванне аб'яднання Белпол і японскага інфармацыйнага агенцтва Nikkei Asia. У схеме фігуруюць айчынныя прадпрыемствы Белома і Пелінг. Ад іх кітайскія кампаніі Green Sky Energy і Moratech атрымалі замову на кампаненты для сістэмаў навядзення. Аплату пакупкі ажыццявілі ў юанях праз шанхайскія філіалы расійскага банку ВТБ, а таксама беларускія і кітайскія банкі. Раней Белома і Пелінг ужо былі заўважаныя ў імпарце кампанентаў і прыбораў, неабходных для вытворчасці расійскіх танкаў. Кампаніі застаюцца пад санкцыямі еўразвязу. Мангольскія тугрыкі або індыйскія рупіі абмену не падлягаюць. Касірам абменных пунктаў у Беларусі дазволілі не купляць у фізічных асобаў наяўныя валюты з нязначным попытам. Афіцыйны курс беларускага рубля, у адносінах да якіх Нацбанк вызначае штомесяц. У абноўленай інструкцыі рэгулятар забараніў банкам пазначаць розныя абменныя курсы на электронных табло і на інфармацыйных стэндах, а для абмену валюты праз мабільныя праграмы трэба папярэджваць кліентаў пра актуальныя курсы. Новыя правілы абмену валюты ў Беларусі маюць запрацаваць у канцы кастрычніка. Прэзідэнт ЗША Джо Байден у звароце да нацыі патлумачыў, чаму пастанавіў выйсці з перадвыбарчай гонкі. Гэта першая публічная прамова палітыка пасля таго, як 21 ліпеня ён абвесціў, што не будзе спрабаваць пераабрацца на другі тэрмін. Я лічу, што мае дасягненні на пасадзе прэзідэнта, маё лідарства ў свеце, маё бачанне будучыні Амерыкі, усё гэта заслугоўвае другога тэрміну, але нішто не можа стаць на шляху выратавання нашай дэмакратыі, у тым ліку і асабістай амбіцыі. Таму я пастанавіў, што найлепшы шлях наперад перадаць паходню новаму пакаленню. Гэта найлепшы спосаб аб'яднаць нашу нацыю. Захаваць кантроль над бяспекай у сектары газа праз стварэнне рэгіянальнага антыіранскага альянсу. Гэткім бачаннем у рэгуляванні сітуацыі на Блізкім Усходзе падзяліўся прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньягу ў Кангрэсе ЗША. На наступны дзень пасля таго, як мы разграмім Хамас, можа з'явіцца новая Газа. Маё бачанне таго дня – гэта дэмілітарызаваная і дэрадыкалізаваная Газа. Ізраіль не імкнецца да перасялення анклаву, але ў аглядальнай будучыні мы павінны захаваць тут найважнейшы кантроль бяспекі, каб перадухіліць адраджэнне тэрору. Гэтаксама з трыбуны амерыканскага парламенту Нетаньягу паабяцаў вызваліць усіх закладнікаў. Выступ палітыка адбыўся на фоне пратэстаў у Вашынгтоне і байкоту прамовы некаторымі дэмакратамі з прычыны гуманітарнай катастрофы ў сектары Газа з пачатку аперацыі, якую праводзіць там армія абароны Ізраілю. Не прыйшоў на працу, а праз пару дзён яго затрымалі. Гэткія акалічнасці выдання Тагес-Шпігель апублікавала пра асуджанага да расстрэлу ў Беларусі грамадзяніна Нямецчыны Рыка Крыгера. Журналісты паразмаўлялі з былымі калегамі мужчыны. Паводле выдання, Рыка працаваў фельчарам Чырвонага крыжа ў Нямецчыне з лета 2021 года. Там ён сустрэў украінца, які ўгаварыў яго паехаць на вайну ва Ўкраіну. Калегі меркавалі, што ён возьме ўдзел у баявых дзеяннях як парамедык. Пры гэтым з працы мужчына знік раптоўна, не вярнуўшы нават формы. А літаральна праз некалькі дзён сваякі даведаліся, што Рыка Крыгер пад вартай у Беларусі. Крыгера затрымалі ў Расіі, а потым перадалі беларускаму КДБ. У нашай краіне яму выставілі абвінавачанне паводле 5 артыкулаў крымінальнага кодексу. Верталёт Ми-28 зазнаў катастрофу ў Калужскай вобласці Расіі. Губернатар рэгіёну Уладзіслаў Шапша паведаміў, што экіпаж загінуў. Пазней гэтую інфармацыю пацвердзілі ў Міністэрстве абароны краіны. У ведамстве таксама заявілі, што верталёт разбіўся падчас выканання планавага палёту, а блізкі да сілавікоў канал Мэш паведаміў, што Ми-28, які называюць паляўнічым за беспілотнікамі, перад падзеннем вяртаўся з баявога задання на мяжы з Бранскай вобласцю. Папярэдняя прычына катастрофы – тэхнічная няспраўнасць. 7 асобаў, у тым ліку 3 дзяцей, застаюцца ў шпіталях пасля дарожна-транспартавага здарэння ў Менскім раёне. Стан аднаго з пацярпелых медыкі ацэньваюць як цяжкі.
паведамілі ў міністэрстве аховы здароўя. Напярэдадні каля вёскі Дулічы сутыкнуліся два легкавікі. Паводле следчых, кіроўца аўтамабіля Audi не саступіў дарогі аўтамабілю Nissan, які ехаў па галоўнай дарозе. За стырном японскага легкавіка быў 65-гадовы жыхар Менску, а ў салоне Audi былі 8 асобаў, з іх 5 дзеці ад 1,5 до 16 гадоў. Палезняволеная Дар'я Лосік выйшла на волю сярод тых, хто трапіў пад амністыю 3 ліпеня. Пра гэта даведаліся праваабаронцы гомельскай вясны. Дар'ю Лосік затрымалі ў кастрычніку 2022 года за спрыянне гэтак званай экстрэмісцкай дзейнасці. Падставою для абвінавачання было інтэрв'ю Белсату, у якім Дар'я распавяла пра ўмову ўтрымання за кратамі свайго мужа, палезняволенага Ігора Лосіка. Летась у студзені жанчыне прысудзілі 2 гады калоніі. На волю Дар'я Лосік мелася выйсці 1 жніўня. Разам з Дар'яй у ліпені з гомельскай папраўчай калоніі нумар 4 вызвалілі яшчэ 4 палезняволеныя беларускі. Супраць маці палезняволенага анархіста Александра Францкевіча Тацяны распачалі крымінальную справу. Жанчыну абвінавачваюць у стварэнні гэтак званага экстрэмісцкага фармавання або ўдзеле ў ім. Пра гэта ў Фейсбуку паведаміла стваральніца праекту «Палітвязанкі» Евгенія Доўгая. Тацяну Францкевіч разам з сястрой Наталіяй затрымалі 19 ліпеня каля папраўчай калоніі нумар 11 у Ваўкавыску. Жанчыны прыехалі туды з перадачай для зняволенага Александра Францкевіча. Александра затрымалі ў жніўні 2020 года. Праз 2 гады суд у Менску агучыў вырак 16 гадоў і 9 месяцаў калоніі ва ўмовах строгага рэжыму. Яго абвінавацілі паводле шэрагу крымінальных артыкулаў, у тым ліку ў стварэнні экстрэмісцкага фармавання. На журналіста з метра Панкаўца завялі крымінальную справу. Падставою паслужыла нібы ягоная сувязь з каліноўцамі. Як адзначыў сам журналіст, ён пісаў артыкулы пра полк Каліноўскага. Зміцер Панкавец не жыве ў Беларусі са снежня 2021 года. Ён выехаў, асцерагаючыся пераследу. Тым не менш, следчы камітэт прыйшоў на адрас ягонай прапіскі ў Барысаўскім раёне Менскай вобласці з ператрусам. Паказалі дакумент аб крымінальнай справе, аднак нічога не забралі, распавёў Панкавец у каментары Беларускай асацыяцыі журналістаў. Беларускіх школьнікаў працягваюць вывозіць на прапагандысцкія мерапрыемствы ў Расею. У жніўні чальцы Менскага вайсковага-патрыятычнага клубу «Арляты» нашчадкі перамогі возьмуць удзел у злёце «Хачу стаць дэсантнікам» у Ніжнім Новгарадзе. Разам з камандамі з акупаваных тэрыторыяў Грузіі і Украіны. Паводле тэлеграм-каналу «Матулька памагі», раней беларускіх школьнікаў вывозілі ў Крым. На акупаваным паўвостраве 35 юнакоў удзельнічалі ва ўсерасійскім конкурсе «Вялікая перамена». Паказальна, што юных прадстаўнікоў нашай краіны апранулі ў футболкі з расійскім сцягам. Беларуса, якога на радзіме абвесцілі ў вышук, затрымалі ў Італіі. Паліцыя курортнага гораду Езалё вылічыла мужчыну ў межах узмоцненага кантролю, які праводзіцца ў летнія месяцы ў звязку з вялікім наплывам турыстаў. Падрабязнасцяў пра асобу беларуса ды акалічнасці ягонага затрымання праваахоўныя органы Італіі не паведамілі. Няма ніякай інфармацыі пра дэпартацыю мужчыны на радзіму, затое дакладна вядома, што ў Беларусі ён мае адбыць 7 гадоў пазбаўлення волі за ўхіленне ад выплаты падаткаў. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Больш глядзіце ў аб'ектыве ўжо о 20-й. Заставайцеся з Белсатам.